Як дзяржаўныя медыі падманваюць імігрантаў, каб атрымаць інфармацыю для прапагандысцкіх фільмаў. Перастаноўкі ў клініцы, набліжанай да атачэння Лукашэнкі, і спробы праваабаронцаў дамагчыся вызвалення Алеся Бяляцкага. Пра гэта ды іншае цягам паўгадзіны ў аб'ектыве. Вітаю і запрашаю. Палітычнага ўцекача з Беларусі знайшлі мёртвым у літоўскім лагеры. Гэта сталася яшчэ 4 сакавіка. Асноўная версія – суіцыд. Тым часам прапаганда з помпай зладзіла прэм'еру фільму з удзелам ягонай жонкі. Пра цяжкасці палітычных уцекачоў з Беларусі. Аказалася, што іншыя ўдзельнікі стужкі нават не ведалі, што здымаецца для праўладных медыяў. Падрабязней у нашым матэрыяле. Привет! Сегодня 18 марта в кинотеатре «Победа» премьера вот такого фильма «Чужое небо». Адразу на вялікім экране прапагандысты прэзентавалі стужку пра складанасці вымушанай міграцыі. Большая частка фільму – гісторыя настаўніцы са Шклова Юліі Брыкінай. У фільме дзяржаўнага тэлеканала «Беларусь-1» яна вінаваціць у вымушаным ад'ездзе свайго мужа, палітычнага ўцекача Станіслава Брыкіна. Когда я забираю одного ребенка, уезжаю, а ты тут вот одна остаешься со вторым ребенком. Ну, в общем, разделить детей. Но я на это, конечно, никак не могла согласиться, и я с ним уехала. 4 сакавіка Станіслава Брыкіна знайшлі мёртвым у літоўскім лагеры для ўцекачоў. Асноўная версія – суіцыд, сцвярджае Андрэй Стрыжак. І дадае, сям'ю эвакуявалі з дапамогай фонду «Байсол» праз палітычны пераслед. Брыкіны спрабавалі атрымаць прытулак у Нямецчыне, але іх вярнулі ў краіну першага заезду – Літву. Тое, што мы бачым зараз, што Юлія апынулася ў Беларусі разам з дзецьмі, а яе муж і іх бацька апынуўся ў літоўскім лагеры, ну і здзейсніў там самагубства. У фільме сваімі гісторыямі дзеляцца яшчэ 8 беларускіх палітычных уцекачоў, якія жывуць у Польшчы і Літве. Паводле выдання «Наша Ніва» інтэрв'ю запісалі падманам, удзельнікам абяцалі фінансавую падтрымку ад офісу Святланы Ціханаўскай. Як відэа атрымалі прапагандысты, пакуль дакладна невядома. Не, офіс ніякага дачынення да гэтага не мае, ніколі не рабіў такіх рэчаў і ў гэты раз таксама. Ніколі не замаўлялі мы нічога падобнага. Па верыфікацыю ў офіс Святланы Ціханаўскай таксама ніхто не звяртаўся, сцвярджае Ганна Красуліна. Больш за тое, яна падкрэслівае, што структура не аказвае фінансавай дапамогі беларусам. Офіс займаецца падтрымкай беларусаў на палітычным узроўні. І таксама дапамагае арганізоўваць вось гэтыя ініцыятывы і рабочыя групы, працоўныя групы пры парламентах нацыянальных гэтых стран. Цяпер 6 ўдзельнікаў здымкаў звярнуліся ў паліцыю Літвы з просьбаю абараніць іх ад далейшых правакацыяў рэжыму і правесці расследаванне. Тым часам Андрэй Стрыжак звяртае ўвагу на вялікую праблему – адсутнасць структураў, якія б займаліся псіхалагічным падтрыманнем беларускіх уцекачоў. Трэба шукаць нейкія профільныя арганізацыі, якія працуюць у гэтых краінах, дзе вы знаходзіцеся, бо яны больш разгорнутыя, больш стабільныя. Это ў першую чаргу, канешне, ж Чырвоны крыж. Гэта ўсе возможныя арганізацыі, якія працуюць з дабрачыннасцю. Статыстыку суіцыдаў сярод палітычных уцекачоў фонд «Байсол» не вядзе. Тым часам у адной толькі Грузіі, паводле паліцыі, за 1,5 года самагубства здзейснілі 7 грамадзянаў Беларусі. Антон Бяздольны, Белсат. Беларускія праваабаронцы звярнуліся да высокага камісара ААН Фолькера Тюрка з просьбай зрабіць умовай візіту ў Беларусь вызвалення Алеся Бяляцкага. Адпаведны ліст Леонід Судаленко перадаў праз спецдакладчыка ААН аб правах чалавека ў Беларусі падчас іх асабістай сустрэчы. Калі Беларусь хоча налажваць стасункі з заходнімі краінамі, палітычныя стасункі, калі Беларусь урэшце-рэшце ўзялася за галаву і пачала клапаціцца пра свой імідж на міжнароднай арэне, дык калі ласка, што вам мешае вызваліць нават аднаго чалавека, няхай вядомага палітвязня. Вось. І калі ласка, сустракайце з хлебам-соллю верхоўнага камісара ў Мінску. У сваім лісце праваабаронцы таксама просяць прадстаўніка ААН аб тэрміновых дзеяннях у сітуацыі з беларускімі палітвязнямі і нагадваюць, што прынамсі 7 чалавек ужо загінулі за кратамі. Лаўрэата Нобелеўскай прэміі міру Алеся Бяляцкага затрымалі 14 ліпеня 2021 года і асудзілі на 10 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму. Агулам у Беларусі паводле спісу «Дисsident BY» налічваюць больш за 1300 палітвязняў.
Сёння ж працоўная група ААН па адвольных затрыманнях заклікала ўлады ў Мінску неадкладна вызваліць палітзняволеную Марфу Рабкову. 175 украінскіх абаронцаў вызваленыя з расійскага палону. Пакуль гэта адзіны рэальны вынік учорашніх перамоваў паміж Трампам і Пуцінам. Увечары ж і ўначы расейцы масіравана атакавалі гарады і энергетычную інфраструктуру Украіны. Прэзідэнт Зеленскі заяўляе, што ЗСУ будуць працягваць біць у адказ. Владзіслаў Корсак працягне. Сирены паветранай трывогі і выбухі ва ўкраіне пасля тэлефонных перамоваў паміж Дональдам Трампам і Владзімірам Пуціным. На нашу паўднёвую суседку ляцелі расійскія «Іскандеры-М», ракеты С-300 «Шагады». Пацярпелі 6 украінскіх вобласцяў – Адэская, Кіеўская, Днепрапетроўская, Палтаўская, Сумская, Чарнігаўская. У Сумскай вобласці атакаваныя 2 лякарні. У жылым доме дрон забіў чалавека. Дзясяткі дамоў пашкоджаныя і ў ваколіцах Кіева. Там пад удар разам з дзецьмі трапіла і нашая былая каляжанка, журналістка Тацяна Іванська. Выбіла 2 вакны, я ледзь паспела адскочыць, бо кавалак драўлянага жалюзі прыляцеў роўна на месца, дзе я сплю. Падлога белая ад столі, што абсыпалася, вазоны ўсе на зямлі. Владзімір Зеленскі заявіў, што Пуцін фактычна адкінуў прапанову поўнага прыпынення вагню на 30 дзён, што была выпрацаваная на амерыкана-украінскіх перамовах у Саудаўскай Аравіі. Расійскія ўдары прыпалі ў тым ліку на энергетычную інфраструктуру. Навіть цієї ночі після розмови Путіна. Нават гэтую ноччу пасля размовы Пуціна з прэзідэнтам США Дональдам Трампам, калі Пуцін сказаў, што ён нібыта аддае загад прыпыніць удары па ўкраінскай энергетыцы, за ноч было 150 дронаў, у тым ліку па аб'ектах энергетыкі. Словы Пуціна моцна разыходзяцца з рэальнасцю. Менавіта таму патрэбнае падтрыманне, у тым ліку нашай супрацьпаветранай абароне. У сваю чаргу Белы дом і Крэмль заяўляюць аб прарыве ў мірных перамовах. Сярод прамежкавых вынікаў, акрамя 30-дзённага спынення вагню па энергетыцы, абмен палоннымі і абяцаныя хуткія кансультацыі што да замірэння ў Чорным моры. Единственный позитив, который я из этого соглашения вижу, это обмен военнопленными и возвращение в Украину тяжело раненых украинцев. Остальное все, по большому счету, не служит приближению важной цели мира. Нават тыя дамоўленасці по такому лімітаванаму прыпыненню агню і нейкіх там дадатковых тэхнічных момантах увогуле могуць прывесці да нейкага плёну цягам наступных тыдняў. Няма, аднак, адказу на пытанне, што Расія збіраецца рабіць з мэтамі так званай спецыяльнай аперацыі, рэальным вынікам якіх мелася стаць фактычна знішчэнне украінскай дзяржаўнасці. Ключевой проблемой является вирус империализма в голове Путина, желание величия России за счет своих соседей. У выпадку, калі Крэмль, аднак, не пойдзе далей за міратворчыя заявы, мядовы месяц паміж адміністрацыяй Трампа і Пуціна можа скончыцца, мяркуе амерыканіст Антон Пянькоўскі. Пакуль жа ў сваіх патрабаваннях да замірэння Расія патрабуе спыніць заходнюю вайсковую дапамогу ўкраіне. У заяве ж Вашынгтону, паводле вынікаў перамоваў Пуціна і Трампа, пра гэта не ўзгадалі. Пастаўкі амерыканскай зброі ва ўкраіну працягваюцца. Владзіслаў Корсак, Белсат. Сёння ж Дональд Трамп гадзіну размаўляў праз тэлефон з Владзімірам Зеленскім. Паводле прэзідэнта США, размова з украінскім калегам была вельмі добрую. Далей цытата: большая частка абмеркавання была заснаваная на ўчорашняй тэлефоннай размове з прэзідэнтам Пуцінам, мэтай якой было ўзгадніць запыты і патрэбы Расіі і Украіны. Таксама Дональд Трамп праанансаваў больш падрабязную заяву, якую падрыхтуюць дзяржсакратар Марко Рубіо і дарадца ў нацыянальнай бяспецы Майкл Волц. І да іншай тэмы. Беларусь рыхтуецца прыняць расійскія ракетныя комплексы «Арэшнік», якія паводле дзяржсакратара Савету бяспекі Александра Вальфовіча паступяць у краіну да канца года. Пляцоўкі для іх ужо падрыхтаваны, у тым ліку дзякуючы савецкай спадчыне, калі гэткія комплексы маглі размяшчацца ў спецыяльных шахтах. Зброя пазіцыянуецца як прадукт так званай саюзнай дзяржавы. Беларускія прадпрыемствы вырабляюць машыны шасі, а ракеты ствараюцца ў Расіі.
Пры гэтым Лукашенко яшчэ ў студзені сцвярджаў, што пастаўкі арэшніку справа некалькіх дзён. Цяпер жа тэрміны афіцыйна пасунутыя на канец года. Нягледзячы на гучную заяву пра саюзную вытворчасць, кантроль над гэткім узбраеннем відавочна застаецца ў Масквы. Прэміяльная прыгажосць ад асобаў, набліжаных да Лукашэнкі. Доктарка з каманды ўзурпатара кіруе клінікай эстэтычнай медыцыны ў Менску. Раней установай часткова валодаў Павел Белы, які, аднак, трапіў у няміласць. Цяперашняя ўласніца заўважаная ў надзвычайнай лаяльнасці дыктатару. У 2020-м яе нават апазналі сярод асобаў, якія прыехалі на плошчу пераменаў увечар, калі забівалі Рамана Бандарэнку. Падрабязней у нашым наступным матэрыяле. Сталічная клініка эстэтычнай медыцыны «Анти-Эйдж Клінік» прапануе шырокі спектр працэдураў, ды абяцае толькі прэміяльныя матэрыялы. Належыць гэты бізнес Алене Казак, доктарцы-рэаніматолагу з каманды Лукашэнкі. Яна неаднаразова суправаджала дыктатара на афіцыйных імпрэзах. Напрыклад, вось Казак побач з Лукашэнкам на суботніку ў 2023 годзе. Взяли ў рукі лопату. Сваю прыхільнасць рэжыму Алена Казак паказала ў 2020-м. На фоне масавых пратэстаў пасля сфальсіфікаваных выбараў доктарка актыўна зразала бел-чырвона-белыя стужкі ў менскіх дварах. Была Казак і сярод наведнікаў плошчы пераменаў вечарам 11 лістапада, у дзень, калі невядомыя збілі і схапілі Рамана Бандарэнку, які пазней памёр у шпіталі. Такой специалист, как она, нужен Лукашенко, потому что она может провести экстренные реанимационные мероприятия. Ну и в данном случае, конечно, за 2020 год надо чем-то платить, и вот сейчас она занимает достаточно высокий для нашей страны пост. Да пачатку 2024 года на месцы «Анти-Эйдж Клінік» працаваў цэнтр прыгажосці і здароўя «Айрыс», таксама звязаны з атачэннем Лукашэнкі. Палова кампаніі належала Святлане Канашэнцы, якую называюць асабістай доктаркай дыктатара, ды ейнай сястры. 45% трымаў бізнесовец і былы гулец хоккейной команды Лукашенки Павел Белый. Здесь абсолютно без разницы. Это какой-то сектор экономики, это монополия в какой-то отрасли, или это там клиника или салон красоты. Все это не принадлежит собственникам фактически, да, потому что единственный хозяин в Беларуси, коим себя считает Лукашенко, является он. Больш за «Айрыс» вядомы іншы бізнес Паўла Белага. Кампанія «Тапас» – адзін з асноўных забудоўнікаў Менску. Аднак апошнія гады бізнес Белага перажывае не найлепшыя часы. А сам ён у 2023 годзе правёў 3 сотняў у СІЗА, нібыта праз прэтэнзіі фінансавых органаў. Тады ж крыніца выдання «Зеркала» паведамляла, што праблемы бізнесоўца звязаныя з яго адыходам з хоккейной команды Лукашенки. До конца, конечно, непонятно, в чем конкретно заключается конфликт у Лукашенко и Белого, и имеет ли он место быть в принципе, потому что это какие-то такие очень кулуарные истории, но, тем не менее, это сигнал о том, что Павел Белый больше не вхож в окружение Лукашенко. Днямі стала вядома, што Лукашенко забраў кампанію ў яшчэ аднаго бізнесоўца са свайго атачэння – Александра Шакуціна. Машынабудаўнічы холдынг «Амкадор», што належаў алігарху, дзяржава перадала падчасовае вонкавае кіраванне жодзінскаму «Белазу». Гэта вынікае з дакументу, перададзенага нам Белполам. Паводле ініцыятывы фактычна нацыяналізацыя адбылася на фоне істотных фінансавых праблемаў «Амкадору». Амкадор и его, можно сказать так, компании-сателлиты играют достаточно серьезную роль в плане помощи обхода санкций, в том числе в производстве различного рода деталей и других частей для вооружений, которые идут которые производятся в рамках гособоронзаказа России. И поэтому это предприятие важно было поддержать и спасти. Россия цікавая для «Амкадору» і як рынок збыту тэхнікі для аграпрамысловага комплексу. Гэтымі днямі свае навінкі холдинг рэпрэзентуе на выставе «Агракомплекс» ва Уфе. Ірына Юрыева, Белсат. Справядлівае цэнаўтварэнне. Задача для новага прызначэнца на пасаду прэм'ера Александра Турчына. Дэ-факта рэжым прызнае, што на гэты момант яно несправядлівая, а на рэформу пастановы 713 ва ўраду застаецца 2 тыдні. На думку Турчына, змяніць варта і стаўленне да бізнесоўцаў усіх формаў гаспадарання, не караць жорстка за недаплаты ў падатках. Ці зможа ён палепшыць стан беларускай планавай эканомікі, высвятляла Юлія Цяльпук.
Лекі, адзенне, свініна і мяса птушкі. Прыклады тавараў, якія назвалі неабходнымі жыхары Менскай вобласці. Апытанне праводзілася на замову ўраду, які плануе рэгуляваць цэны толькі на найбольш сацыяльна значныя тавары, звузіўшы раней прыняты пералік. Эта справедливость она должна быть для всех категорий, которые участвуют в этом процессе. Не только для нас с вами, как потребителей, и, конечно же, для производителя. И торговли. И торговли. Это должно быть, на мой взгляд, никто не должен работать себе в ущерб. Экс-прэм'еру Раману Галоўчанку не ўдалося цалкам пазбавіцца ад пастановы нумар 713, якая зменшае афіцыйны паказнік інфляцыі, не дазваляючы цэнам расці згодна з рынкавымі законамі. Але шкодзіць вытворцам, абвальвае іхныя прыбыткі амаль да нуля, тлумачыла праблему эканамістка Аліса Рыжыченко. У компании нет уже той возможности повышать доходы теми же темпами, как в прошлом году. То есть люди действительно начнут очень сильно ощущать этот рост цен, и тот рост доходов, которого добились чиновники в прошлом году, он просто будет съедаться инфляцией в этом году. Ці можна зрабіць так, каб і рэгуляванне засталося, і эканоміка дыхала больш свабодна? У нас калісьці дзейснілі, гэта, ведаеце, рэгуляваныя цэны на хлеб, на малако, на нешта іншае, і ўсё. Можна зрабіць такі малы спіс гэтых прадуктаў, на якія рэгулююцца цэны тавараў. Так, можна зрабіць такія вялікія рамкі для астатніх тавараў, каб вытворцы адчувалі сябе спакойна, і Лукашенко, галоўна, адчуваў, што ён ўсё ж такі неяк сашыць за гэтымі коштамі. Да канца сакавіка ўрад мае паказаць гатовую формулу дзеянняў, і гэта, казаў узурпатар, своеасаблівы тэст на прафесійную прыдатнасць прэм'ер-міністра. Не менш складаная задача ў межах планавай эканомікі, заціснутай санкцыямі, папаўнення дэфіцытнага бюджэту на гэты год. Александр Турчын закінуў папрок у бок кантрольных органаў, маўляў, праверкі не павінны паралізаваць працу бізнеса. Самое главное правонарушение, преступление – это неуплата налогов. По большому счету, если субъект хозяйствования соглашается с проверяющим, что на самом деле есть вопрос, доплати налоги, если необходимо там какие-то пені, и работай дальше. Падаткавікі правяраюць прыватныя дзяржаўныя арганізацыі згодна з планам. Новы прэм'ер лічыць, што гэта лішняе. Праверкі трэба рабіць там, дзе справы ідуць не найлепшым чынам. Гэта не новая ініцыятыва, а ўрывак зместу дэкрэту Лукашэнкі аб прадпрымальніцкай дзейнасці, датаваны 2017 годам. Калі гэта не звязана з нейкімі іншымі парушэннямі, то не браць прадпрымальнікаў СІЗА, не караць іх нейкімі тэрмінамі у калоніі і даваць ім магчымасць плаціць гэты самыя падаткі. Гэта ўжо было прапісана ў дэкрэце, але гэта не было рэалізавана. Зноў чыноўнікі забілі болт, прабачце, калі ласка, на гэта вельмі сур'ёзнае пытанне. Няма гарантыяў, што кантрольныя органы, якія нібыта не пачулі Лукашэнку, прыслухаюцца да ягонага прэм'ера. Хоць фармальна Міністэрства падаткаў і збораў падкантрольнае ўраду. Юлія Цельпук, Белсат. Радыё «Свабодная Еўропа», Радыё «Свабода» падало пазоў у суд на агенцтва ЗША па глобальных медыях, а таксама яго прадстаўнікоў Кэры Лейк і Віктара Мараляса. Медыякарпорацыя хоча аспрэчыць іх спробу скасаваць федэральны грант на дзейнасці, які выдзяляе Кангрэс ЗША. Справай мае заняцца акруговы суд Злучаных Штатаў па акрузе Колумбія ў Вашынгтоне. 14 сакавіка прэзідэнт ЗША Дональд Трамп падпісаў указ аб скарачэннях у 7 федэральных агенцтвах, у тым ліку агенцтве ЗША па глобальных медыя, якое курыруе Радыё «Свабода» і «Голас Амерыкі». Супрацоўнікаў «Голасу Амерыку» адправілі ў платны адпачынак, а сама радыёстанцыя ўпершыню за 83 гады існавання прыпыніла вяшчанне. У той жа час Радыё «Свабода» афіцыйна аб спыненні працы не паведамляла. Яны адправіліся ў космас на 8 дзён, але лёс распарадзіўся інакш. Іхнае падарожжа расцягнулася на доўгіх 9 месяцаў. Астранаўты НАСА Буч Уілмар і Суні Уільямс нарэшце вярнуліся дадому, прайшоўшы праз выпрабаванні, што зрабілі іхную місію, адной з самых незвычайных у гісторыі пілатаваных палётаў. Раніцаю капсула Кру Дрэган аддзялілася ад міжнароднай касмічнай станцыі і затым мякка прываднілася ля берагоў Флорыды. Без каментара. 27th, 2022, to the International Space Station on NASA's SpaceX Crew 4 mission last year is September 28th. Need day of time, and you're beginning to see that plasma trail as Dragon re-enters.
screen drove back to Vinegar. 400 meters. They were just in space moments ago. As for the recovery teams themselves, we started the day. So just to kind of finish off what I was saying is once that sign happened that spacecraft is They're between Dolphin Cam back again. once securely on. And there we do see crew members on the base. Даведацца актуальныя навіны вы можаце таксама ў нашым тэлеграме. QR-код з адрасам на вашых экранах. Падпісвайцеся, калі вы не жывяце ў Беларусі. Выданне аб'ектыву на гэтым падышло да завяршэння. Ужо цяпер Белсат онлайн агляд самых цікавых публікацыяў на нашым сайце. Запрашаю. Сёлета рост ВУП Беларусі ў студзені-лютым склаў на 3,1% больш у параўнанні з гэтым перыядам летась. Паводле Белстату, гэта прыкметнае зніжэнне, калі параўноўваць са снежнем 2024 года. Тады былі 4% росту. Мае калегі са старонкі Белсат.eu абмеркавалі гэтую тэму з эканамісткаю даследчага цэнтру «Бырок» Анастасіяй Лузгіною. Найбольш вырасла будаўніцтва на 13,4%. Вслед за ім ідуць IT-сектар і гандаль. Паводле Настасі Лузгіной, прамысловасць, якая доўгі час заставалася ключавым драйверам росту, прыкметна змяншае абароты. Галоўная праблема – нястача працоўных рук і зніжэнне попыту ў Расіі, асноўным гандлёвым партнёры Беларусі. На гэтым фоне Александр Лукашенко на сустрэчы з прэм'ер-міністрам Александрам Турчыным прызнаў, што прамысловасць і сельская гаспадарка паказваюць хай і невялікі, але мінус, а экспарт у Расію ніжэйшы за леташні. Падрабязнасці чытайце на нашым сайце belсat.eu. Курс долара ў Беларусі апусціўся да мінімуму за 1,5 года, дасягнуўшы 3,64 рубля на гандляваннях 18 сакавіка. Такая адзнака апошні раз фіксавалася летась у жніўні. Журналісты са старонкі belsat.eu паразмаўлялі з экспертамі, якія надоўга гэтая заява і ці надоўга гэтая з'ява і ці варта чакаць адваротнага руху. Паводле эканамісткі даследчага цэнтру «Бырок» Настасі Лузгіной, умацаванне беларускага рубля звязваюць з аналагічнай дынамікай расійскага. На расійскім рынку палепшылася сітуацыя з вонкавым гандлем. Імпарт знізіўся досыць значна за студзень-люты за кошт жорсткай грашова-крэдытнай палітыкі Цэнтральнага банку Расіі. Калі яны паднялі адсоткавыя стаўкі, эканоміка стала запавольвацца. Адпаведна, попыт на імпарт упаў, і гэта станоўча паўплывала на сальда гандлёвага балансу. Для тых, хто задумваецца, ці не купіць валюты, цяпер можа быць зручны момант. Аднак паводле Лузгіной долар не будзе падаць вечна. Улетку магчымая карэкцыя, асабліва калі расійская эканоміка саслабне і попыт на валюту вырасце. Падрабязнасці шукайце на нашай старонцы belsat.eu. Гвалт, што адбываецца ў застенках Губазіку, атрымаў новыя доказы. Міжнародны камітэт расследавання катаванняў назваў імёны сілавікоў, што катавалі, збівалі і зневажалі беларусаў пасля выбараў 2020 года. Гэтыя людзі не абстрактныя сістэмныя выканаўцы, а цалкам канкрэтныя асобы з прозвішчамі, пасадамі і тварамі. Журналісты з сайту belsat.eu прааналізавалі тэму ў сваім артыкуле. Сардэчна запрашаем у гестапа. Фраза, што гучала з вуснаў катаў і сталася назваю даследавання. Праваабаронцы не проста агучылі іхныя імёны, але і сабралі дакладныя доказы іхных злачынстваў, сведчанні ахвяраў, відэа і фотаматэрыялы. Гэта не проста рэпрэсіі, гэта мэтавы тэрор, скіраваны на знішчэнне людской годнасці і волі. Але карнікі больш не застануцца ў ценю. Праваабаронцы кажуць, праца над выкрыццём працягваецца і спіс адказных за гвалт будзе пашырацца. А гэта значыць, што судовы працэс – пытанне часу, бо злачынствы супраць чалавечнасці не маюць тэрміну даўніны. Падрабязней на нашай старонцы ў інтэрнэце. Дзень волі – гэта не проста дата, гэта сімвал нязломнасці і веры ў свабоду. 107 гадоў таму Беларусь заявіла пра сваю незалежнасць. І хоць на радзіме цяпер няма магчымасці адкрыта святкаваць гэтую падзею, беларусы ва ўсім свеце не дазваляюць памяці згаснуць. Журналісты са старонкі belsat.eu сабралі анонсы імпрэзаў.
Сёлета святкаванне дня волі разгорнецца ад Варшавы да Сан-Францыска, ад Вільні да Бостану. Маршы, мітынгі, канцэрты, літаратурныя вечарыны і нават сімвалічныя забегі стануць голасам свабоднай Беларусі. Галоўная акцыя адбудзецца ў Варшаве 23 сакавіка. Пачатак о 13 гадзіне на пляцы Трох крыжоў. Белсат выступае адным з інфармацыйных партнёраў акцыі. У Беластоку прагучаць песні Лявона Вольскага, а ў Вільні па Вяллі адбудзецца святочны сплаў на байдарках з нацыянальнымі сцягамі. Падрабязнасці пра лакацыі святкавання дня волі ў свеце шукайце на старонцы Белсату ў інтэрнэце. А ўжо праз некалькі секундаў распачынаем студыю Белсадзе. Пагаворым пра развіццё сітуацыі з замярэннем агню ва ўкраіне, узгадаем плошчу 2006 і цяперашнія выклікі для Беларусі. Заставайцеся з намі. Цягам бліжэйшых дзён дэлегацыя Расіі і ЗША сустрэнуцца ў Саудаўскай Аравіі, каб засяродзіцца на рэалізацыі пашырэння частковага спынення агню. Пра гэта распавёў спецпрадстаўнік прэзідэнта ЗША Майк Уолтс. Раней Трамп пагаварыў з Пуцінам па тэлефоне, аднак, нягледзячы ні на што, Украіна зноў церпіць ад абстрэлаў. Владимир Зеленскі паразмаўляў па тэлефоне з Дональдам Трампам. Прэзідэнт ЗША ўжо назваў размову вельмі добрай. Яшчэ перад тэлефанаваннем прэзідэнт Украіны заяўляў, што на ягоную думку Злучаныя Штаты мусяць сачыць за магчымым спыненнем агню, засяродзіўшыся, прынамсі, на энергетычных аб'ектах. На гэта раней пагадзіўся і Владзімір Пуцін, хоць і не ўхваліў поўнага 30-дзённага спынення агню, якое, як сцвярджаў Трамп, мелася стаць першым крокам да падпісання сталага мірнага пагаднення. Аднак часовае і выбарачнае спыненне агню не спрацавала. Сёння Масква і Кіеў абвінавацілі адно аднаго ў нанясенні авіяўдараў, што пашкодзілі інфраструктуру. Усяго праз некалькі гадзінаў пасля дамовы спыніць напады на энергетыку. У Кіеве заявілі, што знішчылі 72 са 145 беспілотнікаў, запушчаных Расіяй за ноч. А паводле Міністэрства абароны Расіі, яго падраздзяленні збілі 57 украінскіх беспілотнікаў. Владзімір Зеленскі падчас супольнага брыфінгу з прэзідэнтам Фінляндыі Александрам Стубам заявіў, што словаў Пуціна недастаткова. Украіна назаве спіс энергетычных аб'ектаў, якія ЗША і саюзнікі дапамогуць кантраляваць. І ўжо цяпер абмяркуем гэтую тэму з палітолагам Пятро Алешчуком, які далучаецца да нашага эфіру. Вітаю. Так, вітаю. З апошняй інфармацыі, прынамсі, інфармагенцтва Bloomberg паведамляе, што Владзімір Зеленскі пагадзіўся на тое, каб накласці мараторый аб узаемным абстрэле аб'ектаў энергетычнай інфраструктуры. На вашу думку, ці гэтае рашэнне з'яўляецца першым проблескам надзеі на спыненне агню ва ўкраіне, або, можа быць, наадварот, развяжа рукі Расіі, бо Расія, як мы пабачылі, сёння працягвае абстрэльваць украінскія гарады, а Украіна не будзе мець магчымасці чым адказаць? Ні, Україна, в принципі, президент України заявляв про те, що у разі, якщо, наприклад, Росія продовжить обстрілювати українські об'єкти енергетичної інфраструктури, то Україна буде відповідати. Інша річ, що це має якимось чином фіксуватися кимось, і тому Україна пропонує Сполученим Штатам список об'єктів, за якими треба слідкувати. При тому треба розуміти, що справді Україна останнім часом завдає дуже ефективних ударів по території Росії, по російським об'єктам енергетичної інфраструктури, в першу чергу по нафтопереробним заводам. Цим займаються українські спецслужби, СБУ, зокрема, і вони досягли на цьому шляху дуже серйозних результатів. Тому очевидно, що для Росії припинення цих ударів може бути вигідним. Але Україна так само може їх поновити в будь-який момент, якщо Росія не буде дотримуватися своїх зобов'язань. На вашу думку, пра што сведчыць тое, што Расія працягвае абстрэлы ўкраінскіх гарадоў? Гэта дэманструе негатовасць ісці на замярэнне або нешта іншае? Я думаю, це демонстрація Трампу, що вони не підуть на будь-які домовленості, поки їхні вимоги не будуть виконані. При цьому, знову ж таки, Путін не хоче напряму Трампу відмовляти. Він, навпаки, постійно підкреслює, що в нього з Трампом все прекрасно, що він готовий з ним домовлятися. Але
він, очевидно, хоче домовлятися на власних умовах. І не бажаючи прямо відмовити Трампу, він хоче, так би мовити, поставити його в ситуацію, коли той буде змушений якимось чином слідувати саме програмі Путіна. Тому я думаю, що от справді це є достатньо реальний сценарій, коли, наприклад, з одного боку Україна погоджується на припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, Росія теж начебто на це погоджується, начебто всі на це погодилися. А після цього Росія, наприклад, здійснює якусь атаку на енергетичну інфраструктуру України там і починає шукати якісь виправдання. Мовляв, це не енергетика, а там насправді військовий об'єкт і тому подібне. Просто щоб подивитися на реакцію Трампа. Чи буде Трамп, наприклад, приймати російську аргументацію? Поки що він демонструє, що він готовий приймати російську аргументацію і готовий, скажімо так, серйозно сприймати будь-які заяви Путіна з цього приводу. Путін просто маніпулює Трампом, а заморозка удараў па энергетычнай інфраструктуры не самае галоўнае пытанне. Прынамсі так думаюць апытаныя жыхары Киева. Давайте паслухаем і вернемся до нашай размовы. У нас, я как бы верю нашему президенту, гораздо другие были вопросы, более важные. Инфраструктура важна и все, но гораздо важнее более глобальные вещи. И о них не договорились. Трамп цяпер ідзе на саступкі Пуціну. Ён намагаецца зрабіць так, каб усё выглядала добра, што мы прыйдзем да міру. Але я мяркую, што Пуцін блефуе. Путін просто выйграе час і хоча, каб Украіна скончыла ваяваць і не нападала на Расію. Але за гэты перыяд Путін паспее ўзброіцца і напасці на Украіну з новаю сілаю. Думаю, Путін таксама маральна ідзе да таго, каб дамовіцца. Чамусьці мне здаецца, што ў яго апошнія сілы. Вось такое меркаванне жыхароў Кіеву. На вашу думку, ці сапраўды Путін маніпулюе Трампам, а Трамп пакуль што гэтага не разумее? Ми не знаємо, він не розуміє чи не робить вигляд, що не розуміє. Тому що ми не знаємо, яка його точна мотивація. Я підозрюю, що він не те, щоб не розуміє, йому просто, можливо, зараз видається, що вигідно робити вигляд, що він, наприклад, не помічає всіх дій Путіна, тому що з точки зору Трампа це може, наприклад, полегшувати спроби якось там відновити, встановити відносини із Росією. Тому, справді, от Путін маніпулює Трампом. І ми це бачимо буквально от в усьому. Є, наприклад, конкретна пропозиція, яку висунули Сполучені Штати, яку підтримала Україна щодо припинення вогню на 30 днів. Конкретна пропозиція. Путін її начебто не відкидає, але одразу починає висувати якісь додаткові умови, додаткові обмеження, для того, щоб або проштовхнути щось максимально вигідне собі, або просто тягнути час. Ну і зрозуміло, що якщо б він хотів реально прийняти якісь пропозиції Трампа, він би їх прийняв. Але він не хоче їх приймати. Але відмовити він теж не хоче. І тому починаються ці всі маніпуляції. Абвешчана ўжо, што неўзабаве будзе перамова групаў ЗША і Расіі ў Рыядзе чарговая. Як вы думаеце, ці засталіся нейкія магчымасці у Трампа, у каманды Трампа, каб націснуць на Расію, каб усё ж такі змусіць яе да спынення агню? Я думаю, є. Інша річ, що Трамп поки що не хоче його застосовувати. Чому він його не хоче застосовувати? Ну, я думаю, що це лише він може сказати відповідь на це питання, але тиснути можна. І можливостей для тиску досить багато. І не лише санкційного, але і інші засоби так само існують. Але Трамп поки що цього не застосовує. Чи буде він це застосовувати? Чи буде він надалі перекладати всю провину на Україну? І намагатися тиснути на Україну? Ми цього не знаємо. Так само заўтра і паслязаўтра у Брюсселі адбудзецца саміт, дзе плануецца абмеркаваць дапамогу Украіне. І тут ужо бачныя некаторыя супярэчнасці. Так, напрыклад, Іспанія, Венгрыя, Італія заяўлялі пра негатоўнасць аб вылучэнні 40 мільярдаў еўра на дапамогу Украіне. Ці атрымаецца, ці здольны еўразвяз паставіць усё ж такі Украіну ў моцную пазіцыю для працягу гэтых перамоваў? Ну, це вічна проблема Європейського Союзу. Тобто, як тільки починають обговорюватися серйозні питання, одразу вилазить Орбан,
який виступає в якості постійного засобу тиску на Європейський Союз зсередини. При тому, що, знову ж таки, взагалі дивна ситуація, що одну з держав Європейського Союзу очолює настільки одіозна постать. Там багато відповідних зв'язків із корупційних зв'язків з Росією, з російською мафією. Оці всі достатньо дивні історії, пов'язані із будівництвом угорської електростанції Пакш і багато чого іншого. І це все в кінцевому рахунку не заважає Орбану постійно блокувати будь-які найбільш значимі для Європи рішення, в тому числі щодо підтримки України, але не лише щодо цього, таким чином працюючи на підрив Європи зсередини. Оця структура Європейського Союзу, який об'єднує суверенні держави, кожна з яких може ветувати будь-яке рішення, в кінцевому рахунку послаблює Європейський Союз і не дає йому стати серйозним геополітичним гравцем поруч із тими самими Росією, Китаєм, Сполученими Штатами. Але зрозуміло, що після обрання Трампа, після формування адміністрації Трампа, в Європі відповідні настрої частково змінюються. Ми бачимо, як інтенсифікувалася, наприклад, робота по підвищенню обороноздатності в Німеччині, як, знову ж таки, в інших державах починаються подібні процеси. Тобто, я думаю, що якщо на європейському рівні ці питання не будуть вирішені, вони так або інакше будуть вирішуватися на національному рівні. Тому що чіткий сигнал з боку США, що вони йдуть з Європи, його важко ігнорувати. Ці можам ужо на дадзеным этапе вылучыць нешта пазітыўнае з усіх раундаў перамоваў для Украіны? Ці адбылося гэта? Поки що взагалі достатньо мало що можна сказати про ці самі переговори, тому що вони за великим рахунком нічого не принесли. Поки що матеріального, очевидного, публічного оголошення. Воно то може і є, але поки що не оголошене публічно. Єдине, що залишається сподіватися, що зрештою Трамп за підсумками цих переговорів може переоцінити ситуацію і почати більш реалістично ставитися до Путіна і до Росії. Тому що поки що цього реалізму не видно, ці всі заяви про те, який він прекрасний хлопець, як з ним легко домовитись, я не думаю, що насправді вони сприяють об'єктивно якомусь прогресу з точки зору, наприклад, припинення війни. І дякую вам вялікі за гэты каментар, за гэтае меркаванне. Петро Алешчук, палітолог, быў госцем студыі Белсат. 19 гадоў таму ў гэты дзень, нягледзячы на моцны мароз і запужванне, беларусы выйшлі пратэставаць супраць сфальсіфікаваных выбараў. У далёкім 2006 годзе тысячы людзей сабраліся на Кастрычніцкай плошчы ў Менску. На наступны дзень маніфестанты разбілі намётавае мястэчка. Так з'явілася плошча Каліноўскага. На першых пасля скасаванага абмежавання ў колькасці прэзідэнцкіх тэрмінаў у выбарах Александр Лукашенко нібыта набраў 83%, апярэдзіўшы апазіцыйных Александра Міленкевіча і Александра Казуліна, а таксама лаяльнага Сергея Гайдукевіча. У той жа вечар абураныя беларусы выйшлі патрабаваць пераліку галасоў. Я асабіста сам для сябе пастанавіў, колькі можна размаўляць, разважаць, заклікаць да пераменаў, пратэставаць, а калі прыходзіць нейкі момант X, калі трэба дзейнічаць, то хто калі не ты. І я, і мае сябры, мы з гэтымі думкамі пайшлі, хто калі не мы. Ужо 20 сакавіка пратэстоўцы разбілі намётавае мястэчка, якое было гвалтоўна разагнанае ў ноч на 24 сакавіка. Яшчэ раней невядомыя выкралі і моцна збілі кіраўніка мястэчка Вячаслава Сіўчыка. Мітынгоўцы не дамагліся сваіх мэтаў, аднак тыя падзеі адыгралі значную ролю ў будучым. Без плошчы 2006 не было б плошчы 2010. Без плошчы 2010 не нарасла б крытычная маса, якая выйшла на вуліцу ў 2020 годзе. Так што нічога не было абсалютна дарма. У наступны пасля разгону намётавага мястэчка дзень сілавікі жорстка разагналі дэманстрацыю да Дня волі. Пазней нібыта за тыя падзеі Александра Казуліна асудзілі на 5,5 гадоў зняволення. ЗША і Еўразвяз не прызналі выбары справядлівымі, патрабавалі вызвалення палітзняволеных ды ўвялі санкцыі супраць функцыянераў рэжыму. Згадаем падзею з Александром Міленкевічам, палітыкам і кандыдатам у прэзідэнты 2006 года. Вітаю вас. Вітаю. Калі мы размаўлялі з Валером Руселікам, удзельнікам плошчы 2006, ён сказаў, што вырашыў браць удзел у падзею, бо
нейкі такі настрой зменаў віталі ў паветры. А што ўласна вас падштурхнула вылучыцца тады і пайсці на выбары? Я думаю, што 2006 год гэта сапраўды выдатная падзея ў жыцці Беларусі, лёс Украіне, таму што ў першы раз і амаль у апошні раз апазіцыя ўзяла і аб'ядналася. Дыктатары добра аб'ядноўваюцца, дэмакраты кепска, і зараз гэта бачым. І тады апазіцыя аб'ядналася цалкам, за выключэннем адной партыі, якая гуляла ў расійскі сцэнар. А так усе партыі, грамадскіх арганізацый сотні, і гэта была вялікая перавага. Гэта стварала настрой, што калі не пераможам, мы пакажам, што мы ёсць, мы моц, мы сіла. Вось, уласна, паказаць тое, што мы ёсць, што мы сіла, ці гэта быў галоўны вынік плошчай 2006 на вашу думку, бо змены ўладаў ні тады, ні пазней не атрымалася дасягнуць. Знаеце, нават калі выйшлі на вуліцы мільёны людзей у 2020 годзе, таксама палітычнай перамогі не было. Але хто скажа, што гэта задарма? Не, гэта вялікая падзея. Вялікая падзея, якая стварае той настрой, што дае будучыню. І тады так было, што праходзілі такія сходы па ўсіх абласцях, прыязджалі дэлегаты, выбіралі будучых кандыдатаў у кандыдаты, потым кангрэс у 1000 чалавек. І ўсе адчувалі, што апазіцыя – это сур'ёзная сіла, хаця б тым, што адчуваюць сваю адказнасць. Абсалютна. І ў 2006, і ў 2010, і ў 2020 пазней нараджаліся пратэсныя настроі ў беларусаў, але ўвесь час улады спрабавалі маргіналізаваць удзельнікаў пратэстаў, лідараў пратэстаў. На вашу думку, калі б гэтаму можна было супрацьстаяць, ці ўсё ж такі гэтая грамадская незадавольнасць набрала бы сілы і дала б штуршок да большых зменаў, да большых зрухаў? У 2006 годзе удалося аб'яднаць чвэрць насельніцтва. Вот это чвэрць беларусаў, якія былі прабеларускія, праеўрапейскія, яны разумелі, што значыць дэмакратыя, свабода, перспектыва еўрапейская. І я хочу сказаць вам, што тады атрымалася зрабіць самае важнае – умацаваць рух дэмакратычных арганізацый па ўсёй краіне. І яны збіраліся прыехаць на плошчу, мы так всіх запрашалі, што на нашых сходах, калі сустракаліся ў час кампаніі, казалі, што выбараў сапраўдных няма, галасы ніхто не будзе лічыць, але вы прыязджайце ў гэты дзень з розных гарадоў. У Менску выходзьце на плошчу. А ў гэты ж момант шэф КГБ, міністр унутраных справаў і генеральны прокурор казалі, хто выйдзе на плошчу, той будзе тэрарыстам. А за тэрарызм у нас можа і расстрэл быць. Але людзі выйшлі больш за 30 000. Было вельмі холодна і страшна, многія развітваліся з сем'ямі. Але гэта быў такі чын дэмакратыі, чын пабудовы будучыні Беларусі. І я знаю одно, нават калі разагналі вот это намётавае мястэчка, то многія людзі казалі, вот, а мы адчулі сваю сілу, сваю моц, што праўда можа за сябе пастаяць. А выйграць нельга было, таму што ніхто галасы не лічыў, як і ў апошніх выбарах. І ва ўсіх выбарах фактычна нас у камісіях не было. Ці можна было б зрабіць так, каб тыя людзі, якія ўдзельнічалі ў ранейшых пратэстах, не баяліся, выходзілі зноў? Бо з вынікаў пратэстаў 20-10 мы бачым, што шмат хто пакідае краіну, выязджае ў эміграцыю. Відавочна, гэта пераслед, гэта такія рэчы, якія не пазваляюць людзям заставацца ў краіне. Аднак усё ж такі нарастае новае пакаленне, якое адчувае гэту прагу да пераменаў і выходзіць, і такое адчуванне, што наступае на тыя ж самыя граблі. Вось ці можна было б гэтага пазбегнуць і якім чынам? Эти барацьба за свабоду і за незалежнасць краіны, барацьба з дыктатурай такой крывавай, як у нас, это складаная праца. Многія думаюць, што трэба войска ўвесці і перамагчы Лукашэнку. Вось, і прольецца, можа, многа крыві, але звычайна менавіта мірныя пратэсты аб'ядноўваюць людзей, тых, што не ўвайшлі яшчэ ў рух дэмакратычны, тых, што не адчулі неабходнасці пераменаў. Вось, я скажу, што сапраўды пасля гэтай плошчы людзі казалі, што нам удалося перамагчы ў сабе страх. Это ж вельмі важна, правда? З гэтага пачынаецца ўсё. Але яшчэ я скажу, што цэлы тыдзень Еўраньюз, тэлебачанне, паказвала
плошчу ў Менску. Каждый раз пачыналі з гэтага. Весь свет даведаўся, што ў Беларусі жывуць не толькі дыктатары, але ёсць людзі, якія хочуць свабоды, хочуць Еўропы, хочуць беларускай мовы, культуры. Сцягі былі бела-чырвона-белыя, еўрапейскія і некаторых суседніх краінаў. Але я хочу сказаць яшчэ адно. У выніку гэтай плошчы, калі ўсе ўбачылі, што там ёсць людзі, якія імкнуцца да іншага жыцця і хочуць вярнуцца ў Еўропу, бо мы еўрапейцы. Але ў выніку гэтага паўстала праграма Каліноўскага. У гэтым годзе 20-й набор для рэпрэсаваных студэнтаў з Беларусі. Зноў будзе. Запрашаю тых, хто хацеў бы вучыцца, удзельнічаць, таму што там можна удзельнічаць не толькі тым, што самі рэпрэсаваныя маладыя людзі, а там можна вучыцца тым, хто з сямей рэпрэсаваных. І гэты набор уже аб'яўлены. Па-другое, з'явілася тэлебачанне «Белсат». Я сам удзельнічаў у размовах пасля гэтых падзеяў з прэм'ерам Марцинкевичем. И он мне запытался, а что бы вы хотели такое сделать, ну что-то такое, чего вот у вас нема, а вы марите. Я кажу, я боюсь сказать, потому что не верю, что это магчыма. Он кажа, а что? Я кажу, тэлебачанне незалежнае на беларускай мове. І яно паўстала праз 1,5 гады. І гэта вынік этой плошчы. Гэта не просто так вот фокус такі вот, з кімсьці дамовіліся ў урадах суседніх краінаў. Не, стварае звычайна такая масавы парыў да каштоўнасцяў, да перамогі, да справядлівасці, ну, да годнасці чалавечай. І гэта было на этой плошчы. Як вы адзначылі, напэўна, упершыню ў 2006-м Еўропа пабачыла памкненне беларусаў і іх жаданне жыць у незалежнай дэмакратычнай краіне. У нас ёсць яшчэ адно меркаванне саслабіць палітычныя рэпрэсіі ў абмен на зняцце санкцый у скалільных угнаенняў. Ці дапаможа такі крок з боку ЗША пераканаць Лукашэнку аддаліцца ад Крамля, ды не рабіць з Беларусі плацдарам для расійскіх войскаў. Пра гэта ў праграме «Гарызонт событий» наш калега Александр Папко спытаў былога міністра замежных справаў Літвы Габрыэлюса Ландсбергіса. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы. Калі б гэта была жыццяздольная стратэгія, яна, магчыма, спрацавала б першы раз у 2006 годзе, калі яе спрабавалі скарыстаць. Амаль кожныя 4 гады ў кагосьці ўзнікае ідэя, што яны пойдуць да Лукашэнкі, падкупяць яго, і тады ён будзе глядзець у адваротны ад Крамля бок. У мінулым гэта не спрацавала, не спрацуе і зноў. Яны могуць паспрабаваць гэта зрабіць, але, на жаль, гэта ўмацуе рэжым Лукашэнкі. Гэта праігнаруе просьбы ўсіх дысідэнтаў і палітычнай апазіцыі, але і мы не атрымаем ніякіх вынікаў. Так што, ў прынцыпе, калі нехта хоча пакласці больш грошай у кішэні Лукашэнкі, ён можа гэта зрабіць. Але калі нехта хоча пераменаў у Беларусі, то гэта не выйсце. Такое меркаванне, і як мы бачым, у Лукашэнкі зноў цяпер, як мы бачым загадаў прэм'ер-міністру, у Лукашэнкі зноў цяпер праблемы ў эканамічнай сітуацыі. Усё ж такі выглядае на тое, што Крэмль дазволіў разгарнуцца Лукашэнку крыху ў бок захаду. Ці можна наладзіць нейкі канал камунікацыі цяпер, на вашу думку, ці можна пераканаць Лукашэнку займаць такую пазіцыю больш дэмакратычную? Не, я не думаю, што Лукашенко стане дэмакратам ці еўрапейцам. Хаця былі моманты, калі на захадзе на гэта мелі спадзелку, пачыналі дыялогі. Мы таксама не былі супраць дыялогаў. Мне казалі, што дыялог з грамадствам мусіць быць у заходняй Еўропы, у амерыканцаў. Але Лукашенко, ён такі абсалютна савецкі чалавек. Яго нават беларусам цяжка назваць, бо ён з такой пагардай гаворыць пра беларускую мову, беларускую культуру і гісторыю. І Лукашенко сталініст абсалютны. Але гэта не значыцца, што нельга спрабаваць, напрыклад, вызваляць палітвязняў. Гэта тэма для ўсіх вельмі актуальная. І можа наступіць такі момант, калі ён, напрыклад, спалохаецца Пуціна. Так было некалькі разоў у нашай гісторыі. У 2008-2014 годзе. Ён палохаецца Пуціна і пачынае паказваць Захаду, а я хорошая, а я вот магу вызваліць. А вам спадабаецца, давайце сябраваць і адмяняйце санкцыі. І такія моманты могуць здарыцца, але спадзявацца, што можна сістэму памяняць. Вот как в Савецкім Саюзе. Это сістэма нерэфармуемая. Яна проста мусіць знікнуць у выніку развіцця. У выніку барацьбы за свабоду, і мы не мусім апускаць рукі, таму што толькі ад нас гэта залежыць. Захад добра, калі дапамагае, суседзі дапамагаюць, Польша вельмі многа дапамагае, але ўсё залежыць ад нас.
Тым не менш, Лукашенко запрашае прадстаўнікоў ААН у Беларусі, робіць нейкія рэверансы ў бок захаду. Чаму гэта цяпер адбываецца і як гэтым можна скарыстацца дэмакратычнай сілай? Улада будзе спрабаваць адмяніць санкцыі, хаця Расія цалкам іх кампенсуе і адначасова забірае часткі нашага суверэнітэта. Таму гэта санкцыі з аднаго боку абсалютна заслужаныя для рэжыма, а з іншага боку яны удараюць у нашу незалежнасць. Складаная гэта справа. Але спадзявацца на тое, што Лукашенко трохі зменіцца, я думаю, пасля столькіх гадоў умацавання дыктатуры. І зараз у Пуціна ўжо таталітарны рэжым, а не аўтарытарны. У нас амаль таталітарны, толькі не хапае ідэалогіі. Лукашенко все марыць, чтобы ему придумали идеологию, а ее не придумаешь, и она мусит быть национальной идеологией. Люби свою краіну, вот это идеология, а ён не любіць, ён любіць толькі ўладу. Што магчыма зрабіць, які шлях беларусаў ўсё ж да захавання нацыянальнай ідэнтычнасці, захавання краіны і да пераходу дэмакратычнага ладу ва ўмовах, калі Пуцін сапраўды робіць плацдарм ваенны з нашай краіны і захад нічым не можа ў гэтай сітуацыі дапамагчы. Ведаеце, я думаю, што нам вельмі важна у часы, калі ў нас трохі больш песімізму, калі мы зневераныя, вот так вот змагаемся і няма перамогі. Все ж таки паглядзець на досвед іншых краін. Вот мы з вами ў Польшчы. І ў палякаў таксама, калі ўвялі ваеннае становішча і пасадзілі ўсіх лідараў, там тысячи лідараў знакамітай салідарнасці прафсаюза свабоднага у турму, было такое вот, пачуццё, што ніколі Савецкі Саюз не скончыцца, іхнія КДБ, іхнія войска, іхнія танкі. Але, аднак жа, гэта здарылася. І палякі проста сказалі вельмі простую рэч. Рабі сваё. Вот кожны робіць сваё. Нават у сям'і выхоўваць дзіця у традыцыі, у гісторыі беларускай гэта добра. Удзельнічаць у грамадскіх акцыях, грамадскіх арганізацыях, гэта важна. І яшчэ я скажу, што самае важнае для нас, калі здарыцца момант і адкрыецца акно магчымасці для незалежнай еўрапейскай беларускай Беларусі. У гэты момант нам можа не хапіць самасвядомасці, ідэнтычнасці беларускай. І вот над гэтым трэба працаваць увесь час. Зараз такія магчымасці. Мы па кніжкам стваралі гэтую ідэнтычнасць у сябе, а зараз магчымасці велізарныя. Чаму? Вот украінцы так змагаюцца ўвесь свет у захапленні, таму што яны 15 гадоў мінімум стваралі ў школах, універсітэтах, у грамадскіх арганізацыях, на радыё і тэлебачанне вот гэты украінскі дух. Нават тыя, што па-руску яшчэ размаўляюць, яны ўсё роўна украінцы. А ці магчыма ствараць гэты дух цяпер пры цяперашніх рэаліях у Беларусі? Ведаеце, тое, што на Беларусі створана Лукашэнкай, ён хацеў грошы зарабляць. Лепшая інфраструктура ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе, інфраструктура таннага і хуткага інтэрнэту, і есть VPN, то можна все ж таки глядзець так многае і это рабіць. Таму там знішчаюць беларускасць і мову, і культуру, і гісторыю, але мы мусім супрацьстаяць. А тут за мяжой увогуле магчымасці не абмежаваныя. Мы мусім стаць беларусамі па духу. Я не кажу всем адзін дзень перайсці на беларускую мову, але мы мусім стаць па духу беларусамі, бо мы мусім абараніць нашу краіну і даць ёй шанец вярнуцца, я ўжо казаў пра гэта, у Еўропу, у дэмакратыю, у свабоду. Як ацэньваеце, наколькі хутка можа наступіць той час, калі дэмакратычныя магчымасці для пераменаў у краіне з'явяцца? Калі меўся ўжо скончыцца Савецкі Саюз, мы адчувалі, што ўжо апошняе яго дыханне, то таксама мы гэта пытанне задавалі, ці можна перамагчы гэты Савецкі Саюз. Але ведаеце, бывае, што дыктатуры самі па сабе знікаюць, таму што яны бесперспектыўныя, яны дабрабыт не могуць стварыць. На страхе трымаюцца, страх это не творчая атмасфера. Таму можа здарыцца, нам трэба быць гатовымі ў любы момант адстаяць Беларусь, бо Расія не скончыцца. Вот эта агрэсіўная, прабачце, не трэба баяцца этого слова, фашыстоўская Расія, яна не скончыцца, яна будзе адстаиваць то, што Беларусь асталася ў складзе рускага мира. Вот як і Украіну они знішчаюць, і нас пробуюць знішчаць. І мы мусім адстаяць сваю краіну, быць гатовымі і духам, і разуменнем, где наше месца, што трэба рабіць, рыхтавацца да рэформаў, не празяваць вот гэты, не прагапіць па-беларуску, лепш сказаць, гэты момант. Дзякую за гэтыя натхняльныя словы. Александр Мелелькевич, палітык і кандыдат у прэзідэнты 2006 года, быў госцем студыі Белсат.
25 сакавіка споўніцца 107 гадоў абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Беларусы рыхтуюць у сталіцы Польшчы, Варшаве, вялікае міжнароднае шэсце. Дзень волі пройдзе пры інфармацыйнай падтрымцы і нашага тэлеканала. Анонс падзеі ўжо цяпер у нашым эфіры. Дзякуй. Адзін раз на год надыходзіць асаблівы дзень, калі не хочацца адчуваць адзіноту. Дзень поўны надзей і памкненняў. Калі ўспамінаюцца ўсе папярэднія гады. Вясёлыя і не надта. Дзень, калі асабліва прыемна сустракаць старых ды новых сяброў. Дзень, калі ты не самотны. Гэта ўся інфармацыя ў выданні студыі Белсат. Дзякую, спадарства, што былі з намі. Яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграме. Каб яго наведаць, наведзіце камеру смартфона на QR-код на вашых экранах і перайдзіце па спасылцы. Памятайце, аднак, правілы бяспекі. А ўжо праз момант агляд найцікавейшых публікацыяў з нашых сацыяльных сетак. Запрашаю на Белсат онлайн. Зэт-актывістка і паплечніца Бондарова усяляк апраўдвала Сталіна і ягоную палітыку, аднак нешта пайшло не так. Ёй патэлефанаваў блогер Андрэй Павук і задаў некалькі простых пытанняў. Як выкручвалася прыхільніца расійскага свету, глядзіце ў нашым тык-току, а размову цалкам на YouTube-канале Белсат Лайф. Они создали страну большую, великую, там провели индустриализацию и так далее. Сколько больших открытий было. Ты готова жертвовать судьбой своих родственников, чтобы развивалась страна? Причем это мои родственники. У меня сейчас, у нас все хорошо. Что зачем... Я понимаю, что сейчас все хорошо. Но нет, это, конечно, не относится, понимаешь, к какому... Понимаешь, ну, там же, скажем, люди были подвергнуты какому-то там, скажем, взысканию, да, или как-то правильное слово подобрать, под определенные там моменты, за какие-то проступки. Ну, просто за так, как бы, никого там не... Знаешь, такой закон. За 3 колоска дети голодали, родители воровали зерно с полей, и их за это репрессировали. Ну, слушай, воровство, как бы, ну, это же административный проступок. Стамляецеся на працы і не паспяваеце адпачыць за выходныя. Рэцэптам аднаўлення ад цяжкіх працоўных будняў у праграме «Раніца з Белсатам» падзялілася спартоўка Марына. Відэа цалкам глядзіце на YouTube-канале Белсат Лайф. Конечно, за один день это не так легко зрабіць, але можна спрабаваць. Асабіста я пачала б з таго, каб добра паспаць і добра паесці. Акурат гэтыя пункты сёння я ўжо зрабіла, таму прапускаем адразу, давай далей. Ну, акурат гэта лёгкая частка, каб было цяжэй, то ідзем пасядзім у палонцы. У Сербіі прайшоў самы вялікі пратэст у гісторыі краіны. У Белградзе на вуліцы выйшлі сотні тысяч асобаў. Паліцыя выкарыстала новую гукавую зброю. Што адбываецца ў краіне, глядзіце на старонцы Белсату ў Фейсбуку і проста цяпер на вашых экранах.
Чаканне затрыманага самалёту часам можа ператварыцца ў сапраўдную імпрэзу. Гэтак адзін з пасажыраў падобнага рэйсу ў ЗША прыдумаў, як падтрымаць сваіх таварышаў у няшчасці. Гісторыю апавядаюць нашыя калегі з тэлеграм-каналу Белсату. На гэтым я развітваюся са спадарствам, зычу добрага вечара і да сустрэчы на Белсаце.